Добрый вечер. У нас новины по-белоруску и без цензуры. З вами Ольга Старостина. Распочинаем объектив. Коронавирус уже у нас. Страшновато на самом деле, потому что серьезный вирус и не хочется никуда попадать. Одни боятся, іншие жартуют. Будьте же вы здоровы, белорусы, маем вековечно хитрый план. Сало, самогонку и капусту. Россия на порозе войны. Напад адбыўся нягледзячы на тое, што мы загадзя ўзгаднілі размяшчэнне нашых войскаў з расійскімі прадстаўнікамі на месцы. Палацы есть, покупников нема. Всегда очень жалко, когда они разрушаются. Ну, хочется реставрировать, если это исторические здания. Коронавирус уже у Беларуси. Медики выявили инфекцию у студента БНТУ, громадянина Ирану, який прилетел у Минск с Баку и 6 дзён не ведал, что он носьбит коронавируса. Маладзёны и людей, якія з ім контактовали, змясцілі у инфекцыйны шпіталь. Універсітэт зачынілі. Ці дастатковыя гэта захады бяспекі? Ці ёсць пагрозы для рэшты насельніцтва Беларусі? Высвятляла Юлія Цяльпук. Беларускі нацыянальны тэхнічны універсітэт. Студэнты выйшлі на перакур. Сёння першы дзень у павязках. С рана студента забрали. У нас одногруппник косвенно, можно сказать, контактировал. У нас на территории БНТУ 2 машины скорой помощи стояло. Страшновато на самом деле, потому что серьезный вирус и не хочется никуда попадать. На заняткі ў аўдыторыях студэнты вернуцца толькі 15 сакавіка. У будынку правядуць дэзінфекцыю. Частку студэнтаў и выкладчыкаў ужо изолявали. Должны проводить дезинфекцию, то есть общественного транспорта, всех вообще заведений, где, возможно, могут быть люди с коронавирусом. Все равно не верю я, что мы спасемся. В данной ситуации надо просто пользоваться здравым смыслом. Смотреть себя, смотреть своих родственников и по максимуму остерегаться контактов с людьми, которые имеют респираторные какие-то заболевания. Когда человек несколько дней ездил в метро, когда он прилетел сюда на летаку, напевно, же это все не подвергалось никакой дезинфекции. И кольки на самой справе уже захворелых мы не ведаем. Дзяржава рапартуе, што на складах дастаткова сродкаў гігіены і лекаў неабходных на выпадак абвастрэння сітуацыі з каронавірусам. А імавернасць заражэння ад іранскага студэнта міністр здароўя лічыць невялікаю. Внушает оптимизм, что у данного студента не было кашля. То есть, соответственно, основной источник заражения, когда человек кашляет, и вот эти вирусные тела с каплями мокротами могут разлетаться и попадать в других. COVID-19 сярод суседзяў Беларусі, у России, дзе 2 пацверджаныя выпадкі захворвання, і ў Літве, дзе выпадак 1 зарэгістраваны сёння. Сама инфраструктура, она, в принципе, приспособлена, так как в Литве есть 5 больших больниц, в которых есть вот эти отделы инфекционных заболеваний. У Літве аналізы на вірус змогуць браць на даму. У суседняй Украіне носьбітаў хваробы няма, а калі з'явіцца, краіна справіцца пры дапамозе препаратаў ад лихоманки Эболы. Препарат может скоро быть внедрен для лечения коронавируса. Есть также препараты против ВИЧ, которые также проводятся клинические испытания. Это связано с тем, что вирус имеет похожую структуру в некоторых регионах с ВИЧ-инфекцией. Эпідэмія новага віду коронавірусу 2019 пачалася летась у снежні ў кітайскім горадзе Ухань. Сёння выпадкі захворвання пацверджаныя ў 50 краінах свету. 84 тысячы інфікаваных, 36 з паловай выздаравелі і каля 3 тысяч асобаў памерлі. Змагацца за здароўе мае дзяржава, але і кожны з нас. Мыць рукі часцей дезантысептыкам. Не дакранацца да слізістых носу і вачэй, рабіць вільготную прыборку, чхаць у локаць ці сурветку, лікавацца от любого вирусу дома. Карыстаться маскою. Если человек болен, он защищает других. Если человек не болен, зачем он может одевать маску? В местах большого скопления людей, например, в аэропорту, когда вынужденная поездка, он вынужден находиться в большом количестве, и ему так легче. Найбольш спокойно будзе пройти тест на наяўнасць ворага ў крыві, калі вы лічыце, што маглі заразіцца ў замежжы ці ў беларускай сталіцы. Юлія Цяльпук, Белсат.
Урад, дзяржкантроль і пракуратура дакладуць, што адбылося. Гэтак Александр Лукашенко адрэагаваў на незадаволенасць бюджэтнікаў заробкамі, якія цяпер налічваюцца паводле новай схемы. За студзень некаторыя атрымалі менш, як за снежань. Кіраўнік краіны не шчаджаў абяцанняў, заявіўшы, што заробкі настаўнікаў і дактароў павінны дасягнуць 100 і 150% ад сярэдняга заробку па краіне адпаведна. До сих пор нет четких договоренностей, более-менее цифр по ценам на газ и нефть. И, наверное, это вот как раз та причина, что повлияла на такие зарплаты. Потому что год предвыборный, рост зарплат он заложен в бюджет. И, по сути, задача выполнить поставленную задачу, скорее всего, будет, на 100% будет контролироваться. Забяспечыць рост заробкаў паводле спецыяліста будзе даволі складана. Падчас з'езду Федэрацыі прафсаюзаў Александр Лукашенко анансаваў і змены ў пенсійнай сістэме пасля прэзідэнцкіх выбараў. Паводле яго пенсійная сістэма ў тым выглядзе, у якім мы яе сёння бачым, сябе зжыла. Авіаудары і тысячы ўцекачоў. Прэзідэнт Турцыі Эрдаган помсціць за смерць больш як 30 жаўнераў, якіх атакавалі саюзнікі Расіі. Ці абрынецца помста Анкары на Крэмль? І ці варта чакаць расійска-турэцкай вайны? Высвятляў Александр Папко. 309 жаўнераў асадаўскай арміі забітыя. Пра вынікі авіаудару адсправаздачыўся турэцкі ўрад. Анкара помсціць за смерць 33 вайскоўцаў, якія загінулі падчас авіаналёту сірыйскага рэжыму, і вінаваціць Расію. Напад адбыўся нягледзячы на тое, што мы загадзя ўзгаднілі размяшчэнне нашых войскаў з расійскімі прадстаўнікамі на месцы. За люты ў Сірыі загінулі ўжо 54 турэцкія жаўнеры. Адказаць на іхную смерць прыгразіў турэцкі прэзідэнт Эрдаган. Каб падтрымаць Башара Аль-Асада, Масква выслала ў міжземнае мора фрэгаты адмірал Макараў і адмірал Грыгаровіч. На іх борце крылатыя ракеты з радыусам дзеяння 1500 кілометраў. Ці чакае нас расійска-турэцкая вайна? Обе стороны будут наносить удары друг по другу и после этого сразу вступать в переговоры. И декларировать, что это не мы, либо нас не так поняли, либо это та сторона как-то ошиблась. И в это время находиться в постоянных переговорах. Наступ арміі Асада на турэцкія войскі ў Ідлібе парушае пагадненне аб буфернай зоне на поўначы краіны, якое Путін і Эрдаган падпісалі ў верасні ў Сочы. Гэтая зона мела аддзяліць расійскія ды асадаўскія войскі ад сірыйскіх паўстанцаў і турэцкай арміі, якая іх падтрымлівае. Турцыя хоча кантраляваць курдаў, якія кампактна пражываюць на поўначы Сірыі. Акрамя таго, Анкара плануе перасяліць туды уцекачоў, якіх у краіне скапілася амаль 4 мільёны. Рэджэп Эрдаган дэманструе сілу і павышае свой міжнародны аўтарытэт. Сваю сілу дэманструе і Владзімір Путін. Пры дапамозе сірыйскіх падзеяў ён падымае свой прэстыж сярод аўтакратыяў, а таксама шантажуе Захад. Гэта ад волі Масквы залежыць, ці спыніцца вайна, а разам з ёю і хваля уцекачоў у Еўропу. Патрулі на мяжы з Турцыяй узмацняюць Балгарыя і Грэцыя. Прычына – гэтыя кадры турэцкіх медыяў. Сотні уцекачоў ужо мінулі турэцкую мяжу. Наступ Асада ў Ідлібе зрабіў бежанцамі амаль 1 мільён чалавек. Эрдаган не раз пагражаў, што перастане спыняць іх рух у Еўропу. Турецкие улады официально подтвердили, что не изменяют своей миграционной политики, не изменяют своей позиции. Мы спадзяемся, что так будет и далей, что Турция працягне выконваць свои обовязки, якія вынікаюць з дамовы з еўрапейскім звязам. Ідліб – гэта апошні бастыён антыасадаўскай апозіцыі. Далей на поўнач застаюцца толькі курды. Яго падзенне стане, па сутнасці, канцом вайны. Многие считают, что победа Асада и его союзников, то есть Тегерана и Москвы, это состоявшийся факт. Надо договариваться наново, надо налаживать сотрудничество, возвращать посольство, заключать соглашения, в частности торговые. Прыняць дадатковыя захады, каб нармалізаваць сітуацыю, паабяцалі ў тэлефоннай размове Рэджэп Эрдаган і Владзімір Путін. Каб не нішчыць сваіх арміяў, кіраўнікі Расіі ды Турцыі могуць сустрэцца асабіста. Александр Папко, Белсад. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Звярнуцца да дэпутатаў пастанавілі грузаперавознікі, незадаволеныя сістэмай размеркавання дазволаў на транспартавыя перавозкі. Абмеркаванне далейшых крокаў адбылося ў офісе незалежнага прафсаюзу РЭП.
Массовое обращение к депутатам по всем 110 округам, то есть мы подготавливаем заявление общее, и у нас переводчики есть по всей Беларуси, по всем округам, и мы будем записываться на прием. Это первый шаг, записываемся на прием и приходим к нашим депутатам, чтобы они, в свою очередь, начали обращаться к правительству, чтобы внесли изменения и дополнения. Складывается впечатление, что нас не слышат. Потому что мы просили ограничить срок возврата разрешения именно 30 днями. Для того, чтобы максимально эффективно и быстро использовать разрешение. Использовать его именно тому перевозчику, которому оно нужно здесь и сейчас. А 60 дней, так же как и до этого 90, позволяют складировать их в полку. Галоўнае патрабаванне перавознікаў да чыноўнікаў, каб буйныя фірмы вярталі нявыкарыстаныя дазволы на перавозкі, а не прадавалі іх на чорным рынку. Праблемы беларускіх перавознікаў узніклі напрыканцы мінулага года. Праз малую колькасць выдадзеных Польшчай дазволаў дробныя транспартавыя фірмы фактычна страцілі магчымасць ажыццяўляць рэйсы ў краіну-суседку. Нараджальнасць у Беларусі зніжаецца. Выплаты на дзяцей і дапамогу развязанні жыллёвых пытанняў недастаткова матывуюць сем'і. Эксперты незалежнага даследчага цэнтру «Бэрок» мяркуюць, што беларусам патрэбны новыя стымулы. З падрабязнасцямі Хрысціна Чарняўская. Летась у Беларусі нарадзілася амаль 88 тысяч дзяцей. Гэта найменш за апошнія дзесяцігоддзі. Пры гэтым дзяржава стымулюе дэмаграфічную сітуацыю праз адмысловыя праграмы. Але відавочна гэтага не стае, і яны патрабуюць рэформаў. Усплёск нараджальнасці ў Беларусі прыпаў на 2007 год, калі распачалася першая дзяржаўная праграма дэмаграфічнай бяспекі, што скончылася ў 2010. Добрую тэндэнцыю показала наступная праграма, што доўжылася да 2015 года. Закон тых мер, якія былі накіраваны на падтрымку сямей з дзецьмі, яны далі пэўны прырост дзяцей другой чаргі нараджальнасці, трэціх дзяцей. Ну, гэта я маю на ўвазе, па-першае, праграму падтрымкі, фінансавай падтрымкі сямей з дзецьмі, гэта дзяржаўнае пасобе. Цяпер жа сітуацыя іншая. Пра гэта сведчыць даследаванне даследчага цэнтру ІПМ і беларускага эканамічнага даследча-адукацыйнага цэнтру «Бэрок», у якім узялі ўдзел 1513 респондентов. Это пособие в течение 3 лет, оно не покрывается всем те расходы, причем не только денежные, но и временные, которые сегодня современные родители должны, скажем так, тратить образно на воспитание своего ребенка. Пэўны ўплыў мае змяненне рэпрадуктыўнага ўзросту жанчын. Ён павялічваецца. Таксама сталее шлюбны век, што змяняе погляду людзей на функцыі сям'і. На тых жанчын, якія здольныя нараджаць дзяцей, некаторыя стымулы ўжо не працуюць. Не на ўсіх, але ёсць частка сямей, частка жанчын, для якіх не матэрыяльная падтрымка, не жыллёвая падтрымка, некія іншыя бонусы, яны не здольныя даць штуршок да імклівай рэалізацыі свае жадання нарадзіць дзяцей. Важным пытаннем для сем'яў застаецца дэкрэтны адпачынак. 80% рэспандэнтаў даследавання лічаць 3 гады для догляду дзіцяці аптымальным тэрмінам. У женщины есть право в любой момент вернуться из декрета и опять туда уйти. И вернуться и попросить себе полставки, четверть ставки. И работодатель не имеет права отказать. Соответственно, тоже нужно понимать, что работодатель берет сотрудника на замену, он не может его уволить, потому что он уже подписал контракт и подписал на 3 года. Выйсце адмыслоўцы бачаць у прасоўванні выхаду ў дэкрэтны адпачынак мужчынаў, але амаль чвэрць удзельнікаў даследавання упэўненыя, што мужчыны не справяцца з доглядам дзіцяці да 3 год. 22%, што ўзнікнуць непаразуменні з працадаўцамі. Яшчэ адным варыянтам можа быць павелічэнне сумы выплатаў пры скарачэнні тэрміну адпачынку. Хрысціна Чарняўская, Белсат. На месцы сталічнага мікрараёну Масюкоўшчына ў час вайны быў канцлагер. Цяпер пра яго мала што нагадвае. Уцалелыя збудаванні руйнуюцца. Змяніць сітуацыю спрабуюць актывісты, якія змагаюцца за захаванне памяці і прапаноўваюць уладам зрабіць там мемарыяльны парк. Падрабязней Алена Шчарбінская. Шталях 352 – найбуйнейшы нацысцкі канцлагер у акупаванай Беларусі. Больш за 80 тысячаў загінулых ад хваробаў, голаду і катаванняў, расстраляных. Імёны шмат каго невядомы
вядомыя да сёння, і ўсё, што засталося як памяць пра іх, 6 будынкаў, дзе вязні выжывалі, працавалі ды паміралі. На фотаздымках, якія захаваліся яшчэ з часоў лагеру, бачна, што гэтая брукаванка укладывалася палоннымі. І менавіта па гэтай дарозе ў шталах 352 прайшлі больш за 100 тысяч вязняў. Але брукаванку заклалі асфальтам, а будынкі руйнуюцца. Віктару Паўлаву 89 гадоў. Ён сведка некаторых падзеяў, якія адбываліся ў шталягу 352. Вот примерно тут, вот что-то темное. Тут 8 ям выкопано было. Мы коров пасли, они были пустые. Это пацаны. А потом где-то числа 6 или 7 несколько дней гоняли и расстреливали. Памяць пра гэта важна захаваць у тым ліку праз ратаванне будынкаў канцлагеру, кажа спадар Віктар. Але зрабіць гэта не так проста з прычыны стаўлення ўладаў да культурніцкай памяці. Например, то место, где расстреливали людей в 1941 году, посадили там дома. І гэта не адзіныя страты, якія панёс комплекс канцлагеру. Мінулай восенню адзін з будынкаў зруйнавалі, а на бэльках знайшлі сотні надпісаў, імёны і даты нараджэння вязняў. Гэтае руйнаванне выклікала абурэнне ў неабыякавых актывістаў. Мы не ведалі, ці ўваходзіць у план знесці гэтыя казармы. Тут адбываўся пажар, тут вельмі часта вандаламі выбіваюцца вокны, і сама тэрыторыя, яна вельмі занядбаная. Каб захаваць гістарычную спадчыну, актывісты прапаноўваюць стварыць у Масюкоўшчыне мемарыяльны комплекс. Дзеля гэтага ў інтэрнэце пачалі збор подпісаў пад адмысловую петыцыяй. Вядзецца і рэгулярная перапіска з чыноўнікамі. У Масюкоўшчыне мы маем адзіны захаваўшыся канцлагерны комплекс. Яму аналагаў на дадзены момант няма. І мы проста згубім гістарычны аб'ект. Мы згубім магчымасць запрашаць сюды людзей. На горадабудаўнічым праекце раёну адзін з будынкаў канцлагеру пазначаны як музей канцлагеру. А ў апошнім адказе актывістам з Менгарвыканкаму паведамляецца, што будынкі падпадаюць пад рэканструкцыю, а ў лазарэце плануецца размяшчэнне экспазіцыі. За музей і экспазіцыю адказвае музей Вялікай айчыннай вайны, але там нашаму званку былі здзіўленыя. Именно по будинкам, к сожалению, мы ничего не знаем. Атрымаць каментар у адміністрацыі Фрунзенскага раёну не ўдалося. Адмыслоўцы ж перш за ўсё рэкамендуюць рабіць спробы ўнесці будынкі канцлагеру ў спіс гістарычна-культурніцкіх каштоўнасцяў. Праўда, прызнаюць, што гэта не так проста. Як паказвае практыка, далёка не заўжды улады хочуць унесці дадатковы аб'ект, які іх трэба пасля ўтрымліваць. Разам з тым, все залежыць ад вось гэтай грамадскай актыўнасці. Актывісты плануюць і далей адстойваць комплекс у Масюкоўшчыне, а Белсад працягне сачыць за развіццём гісторыі. Алена Дубовік, Белсад. Хто не хацеў бы пажыць у палацы ці ў незвычайным гістарычным будынку? Гэта магчыма ў Беларусі, дзе ёсць такія аб'екты, але няма ахвотных іх набыць. Гэтак некаторых будынкаў улады горадні не могуць прадаць па некалькі гадоў. У чым прычына, высвятляў Мікола Дзямідаў. Гарадзенскі піўзавод ізноў не прадалі. Будынкам былога бравару цікавіўся буйны польскі інвестар Royal Hotel, аднак не вырашыўся заплаціць пачатковы кошт – 1 300 000 беларускіх рублёў на ўчорашнім аўкцыёне. Пасля пажару ў траўні 2017-го гэта была другая спроба прадаць будыніну. Не першы год не могуць знайсці гаспадароў унесены спіс гістарычна-культурных каштоўнасцяў, дом афіцэраў, будынак было медыцынскай акадэміі, драўляныя дамы ў раёне Новы Свет. Дык чаму ж? Гэта, па-першае, вялікая адказнасць, па-другое, гэта вялікая такая бюрократычная праца, бо трэба перапісвацца з Міністэрствам культуры, трэба на ўсё атрымоўваць дазвол, трэба шукаць навуковага кіраўніка, які мае права таксама кіраваць вось гэтымі працэсамі, звязанымі з рэканструкцыяй гісторыка-культурных каштоўнасцей. Згодна заканадаўству, гэтыя будынкі трэба аднаўляць адпаведна гістарычнаму выгляду. А выконваць працы павінныя адмыслоўцы, што, безумоўна, патрабуе вялікіх выдаткаў з боку інвестара. Можна звязацца толькі выключна з-за таго, што у цябе нейкія патрыятычныя ёсць пачуцці да гэтага, і што гэтая гістарычнасць можа прынесці нейкую звыш прыбыль. Гарадскія ўлады паступова зніжаюць цэны на гістарычныя будынкі. Той жа былы піўзавод яшчэ год таму каштаваў удвая даражэй. Аднак і гэта не прываблівае пакупнікоў. З драўлянымі гістарычнымі будынкамі ўсё куды горай. Іх нават не ўносяць у спіс гістарычна-культурнай спадчыны. Таму яны знішчаюцца.
Прасцей забудоўшчыку гэта зрабіць, знесці, пабудаваць новы, таму што гэта будзе танней, нашмат танней, чым захаваць драўляны аб'ект. Бо дрэва гэта вельмі ўсё ж такі такі матэрыял, які патрабуе і матэрыяльных укладанняў, і па-другое, пастаяннага клопату. Апытаныя гарадзенцы адмоўна рэагуюць на такое стаўленне да гістарычных будынкаў. Всегда очень жалко, когда они разрушаются. Ну, хочется реставрировать, если это исторические здания, естественно. Либо же самим как-то вкладывать финансы в восстановление таких строений, либо же дать такое право тем же каким-то частникам. Я все-таки считаю, что их нужно реконструировать и возвращать тот вид, который был изначально. 26 сакавіка мусіць адбыцца першы аукцыён для продажу дому варашыльскіх, былога будынку з курдыспансеру, што па вуліцы Васілька 10. У будоўлі канца 19 стагоддзя сёння разваливаецца фасад, давно выцвела фарба, адваливаецца тынк. Збудаванне спадзяюцца прадаць за 1 миллион 400 000 беларускіх рублёў. За апошнія 2 гады ніводзін з такіх аукцыёнаў не завершыўся угодаю. Мікола Дзямідаў, Белсад. На змену анамальна цёплай зіме прыйдзе такі ж цёплы сакавік. Прагназуюць сіноптыкі, але не будзем прыспешваць вясну. Сёлета люты падарыў нам дадатковы дзень. З якім жа надвор'ем пабачым праз момант на нашай мапе. На гэтым развітваюся са гаспадарствам. Зычу прыемных, пазітыўных выходных. Беражыце сябе.